калі не будзем бачыць у ім яго ран. А потым у Гефсіманіі, калі ён маліўся, я спаў. Не, не ад ляноты я спаў, а ад жаху. Мой розум адключыўся, каб не зламацца. І сніў я, што па-ранейшаму лаўлю рыбу. Цішыня, плёскат вады. Прачынаюся, а ён кажа: «Час настаў». О, лепш бы я не прачынаўся. У мяне памяць на лічбы, на сумы. 30 срэбранікаў, цана раба. Я не магу, я ўсё лічу. 3 гадзіны малітвы ў садзе, тры адрачэнні Пятра, тры крыжы на Галгофе, 3 6 гадзін пакут з трэцяй па дзявятую. Я хачу знайсці ў гэтым сэнс, нейкі разумны разлік. Не магу. Я стаў апосталам, бо ён паклікаў мяне са свету лічбаў. І застаўся я тут з пустымі табліцамі і невыносным шумам у вушах. Вы гаворыце пра боль, пра жалобу. А я злуюся, страшна злуюся. На яго, так, на яго. Ён усё ведаў, ведаў, што будзе. Навошта тады ўсё гэта? Ерузалем, храм, развітальная вячэра з таямніцамі. А потым ён сказаў: «Адзін з вас здрадзіць». Гэта ж здзек. Ён дазволіў гэтаму здарыцца. Якую жорсткую цану мы плацім за сваё разуменне? Яна была з ім усюды, ад самага пачатку, калі ён выгнаў яе з дэманаў. А яна ішла з ім, слухала яго, дапамагала яму. Яна бачыла яго смерць, і яна засталася. Вы пытаецеся, што было ў садзе? Пасля яго крыку цішыня, абсалютная. І ў гэтай цішыні я адчула, як плача зямля. Сама зямля пад ягонымі нагамі. А потым пах. Памятаю пах міры, якую я выліла яму на ногі, тады, яшчэ раней. Памятаю сумесь крыві, поту і гэтага водару. Нібы памазанне на смерць і на пахаванне сустрэліся. Тады я зразумела: любоў — гэта не пачуццё, гэта сведчанне. У ноч перад Пасхай у Гефсіманскім садзе было ціха, занадта ціха. Вартаўнікі стаялі, як заўсёды стаміліся, хацелі спаць, думалі пра сваё. І раптам шум, факелы, мітусня і загад: узяць таго, пра каго казалі, што ён цар юдэйскі. Сярод слуг Мальхас. І ў мітусні Пятро ўзмахнуў мячом і адсек яму вуха. Кроў, боль. А ў наступнае імгненне дотык. Цёплы, спакойны, нечаканы. Той, каго арыштоўвалі, дакрануўся да яго раны, і вуха зраслося. І Мальхас застаўся стаяць, трымаючыся за галаву, і глядзеў яму ўслед. Таго, каго павялі на смерць. Ты бачыў? Ты. Ты ж стаяў побач, бачыў, як гэта было. Бачыў, я ўсё бачыў. І факелы, і мітусню, і твой крык. Ён дагэтуль у вушах стаіць. Я не пра крык, я пра яго. Той другі з мячом, ён жа ў мяне цэліўся, у галаву напэўна. А я проста стаяў, і раптам боль. Я падумаў, што ўсё, канец. І ў наступнае мгновение дотык, не кулак, не ўдар, а дотык. Пальцы цёплыя і цішыня. І боль сышоў, як рукой здало. Я адкрыў вочы, а ён стаіць перада мной. Быццам я не слуга, не вораг, а проста чалавек, якому баліць. І ён дапамог. А потым павярнуўся і пайшоў з ім, а я застаўся стаяць. Хапаючы сябе за вуха, якое было адрэзана, а цяпер яно здесь. А ў мяне няма ні дотыку. Толькі рукі, якія я вязалі. Я думаў, зараблю грошы, бо плацілі ўдвайне. А цяпер гэтыя грошы, яны пякуць, бо я вязаў таго, хто лечыць. Ты ведаеш, што мне здаецца, што я не выпадкова да мяне дакрануўся. Нешта зламалася ўнутры, ці наадварот зраслося. Ты выконваў загад. Мы абодва выконвалі загад. Але ён паказаў, што загад гэта не галоўнае. А галоўнае вось гэта і вось гэта. Яе звалі мама. Яна служыла ў вежы святара. У тую халодную ноч яна рылася каля вогнішча разам з іншай прыслугай і вартай. Да іх падышоў чалавек. Увесь дрыжаў, крыўкі. Ён спрабаваў зліцца з натоўпам, быць нябачным. Але яна пазнала яго. Па гаворцы, па твары. Сказала ўсяго адну фразу, але гэтай фразай зламала яго жыццё. Яна не хацела, яна проста сказала. Я толькі сказала. І ты быў з ім? Па голасе пазнала. Ён стаяў у дзвярах. Вочы бегалі, як у загнанага. А ў настаўніка вочы былі спакойныя. Я толькі канстатавала факт. А потым, о Божа, яго маўклівая навошта? Я і так ледзь трымаюся. І ён зламаўся, завыў, пабег, а я засталася. Мне так горача стала гэтага сораму. Я не хацела зла.